Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына, размаўляем па-беларуску, якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы рады вітаць прафесійных спартсменаў-валейбалістаў. Калі ласка, капітаны, вам слова. Ігар. Добры дзень, я Ігар, гэта Антон, Сергей. Сёння мы з'яўляемся прадстаўнікамі профессионального волейбольного клуба «Энергия». А как же называется ваша команда? Наша команда так и называется «Энергия». Вельми добра, дякую. Ну что ж, слово дзяўчатам, калі ласка, Анечка. Добрый день, я Ганна, это Вольга и Рената. Мы профессийные волейболистки и обороняем колеры жаночого волейбольного клуба «Гомель Дрэў Надея». Дякую, Ганночка. А как же команда зовется? Наша команда зовется «Надея». Вельми добра. Ну что ж, шановные профессионалы, и одной и другой команде шчыра жадаю перамоги. Шановные гульцы, каб спрэчные моманты не завели нас у моўны тупик, за ходом нашей гульни будет сачыць назиральник, мовазнавец, выкладчик белорусской мовы и литературы, письменник Святослав Крупенька. Шчырае привітанне нашим сегодняшним гульцам, які пришли на викторину. А так само вітаю і вас, шановні телеглядачі, аматори родного слова. Гульцам зычу трапних відказів, як по особку, так і в громаді разом. Усім так само чудового настрою і зычливих усмішок. А родное слово хай загучить адмислово. Щиро дякую вам, шановний Святослав. Ми починаємо наш перший етап. Пригадуємо. На этапе «Прыгадываем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. 5 секунд на роздуму гульцоў і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя ўдзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Няправільны адказ будзе пазначаны вось гэтак. Команда, что откажет правильно першей, отрымая ва узнагороду 2 баллы. Таким чином пригадываем, что это. И першей натиснула на кнопку Ганночка. Отказывать буду я. Мы лечим, что это слово огурок. И это правильный отказ. Малайчинки, вельми добра. Руку на кнопку, капитаны. Наступный слайд. А вот тут Игар был первый капитан команды «Энергия». Вельми хутка вы, хлопцы, справились. Кто будет отказывать? Отказывать буду я. Команда «Энергия» ведая, что это осень. И это правильный отказ. Молодцы. Идем далее. Наступный слайд. По чарзе. Капитаны, вельми добра. Ганночка. Ганночка, кто будет отказывать? На это питание откажет Рената. Мы лічым, что это часопис. Бездакорно. Молодцы, девчаты. Молодцы. Увага, увага, наступный слайд. Ігар, малайчына, команда «Энергия». На гэты раз адкажа Сергей. Мы ўпэўнены, што гэта хмара. Малайчына. А вось у наступным заданні малюнкаў вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Паставце іх у належным парадку і назавіце слова. За правільны адказ 2 балы. Возьміце падказку, заробіце толькі адзін. Каманды адказваюць па чарзе. Гульню ў нас пачынала Надзея, правільна? Ну, а цяпер я прапаную слова камандзе «Энергія». Вашы літары. Ігар, ці ёсць адказ? Ёсць адказ. На гэты раз адкажа Антон. Каманда «Энергія» лічыць, што гэта зерне.
Маєте рацію, малайці, хлопці. Ну, а тепер слово для чудової команди «Надія». Усміхаються дівчата, і я ведаю, що у них є відказ. Зараз перевіримо, наскільки він правильний, хто його дасть. У нас відказ готовий, і відказувати буде Ольга. Ми лічимо, що це цукор. Малайчинка, видатно, команди хутко справилися з першим заданням і отримали свої перші бали – 6,6. І гэта тільки початок. Ну а зараз переходимо до наступної гульні, перекладаємо. На другім етапі телевікторини гульці будуть перекладати скази з рускай мови на білоруську. Удільник одної команди буде супротивляти удільнику другої. Кожний правильний відказ – 2 бали. Ну а першими за перемогу будуть спрачатися Рената і Антон. Увага, шановні, Рената, Антон, руку на кнопку. Перший сказ. Необхідно завжди бути на чеку. І першим був Антон. Менавіта у яго ёсць 5 секунд, і, на жаль, ён не може скористати допомогу команди. Я готовий. Калі ласка. Необхідно завжди бути на чаку. Шкода. А одно слово не пераклав. Чомусь ти забився. Рената, махчыма, ти подправиш. Необхідно завжди бути готовим. Залічили як правильний відказ, малайчына. Дякую великі, Антон, Рената. І ось яке рішення нам пропонує наш експерт. Поділіть 2 бали пополам. 1 бал Антону за те, що переклав без помилок 2 слова. І 1 бал Ренаті за те, що довела гэты сказ да правильнага перакладу. Ну, а калі больш дакладнымі быць, то гэты сказ лепей перакласці так. Неабходна ці трэба заўсёды быць на пагатове. Запомніце, калі ласка, 1 бал камандзе «Энергія» і 1 бал камандзе «Надзея». Дзякуй вам вялікі. Ну што, шановныя капітаны, ваша гульня, руку на кнопку. Паследняе время я немного прибалела. И первая была Ганна. Так, подрыхтовалася Ганночка. Калі ласка, твой вариант. У апошний час я крыху захварела. Залічили як правильны, с некоторыми удакладненнями. Можна сказаць у апошний час, можна сказаць апошнім часам я трохі ці крыху прыхварела. Або занядужала. Наш эксперт лічыць, што можна прысудзіць перамогу табе. Ну што ж, і апошні сказ для перакладу. З ім будуць працаваць Олечка і Сергей. Увага! Я не совсем понимаю, што происходит. Першая была Оля, менавіта у яе 5 секунд, думае і Сергей. Ласка, спробуйте. Не совсем понимаю, что здарылось. Не можем залечить гэты отказ правильным, потому что есть неперакладенные словы. Поглядим, як с гэтым заданием справился Сергей. Калі ласка. Я не зусім ведаю, что отбывается. Это правильный отказ. Можно еще перекласти? Я не зусім разумею, что отбывается. Дякую, малайчына. Пакуль подлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паузу и послухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шановныя гульцы, пачалі гульню даволі пераканаўча. Заданне разминкі выканалі паспяхова. Пачувайцеся смялей. Пры перакладах сказаў карыстайцеся синонімамі. Можна казаць і прыхварэў, і прыхварнуў, а лепей занядужаў. А зусім добра гэта заставацца здаровым. Немнога – гэта і трохі, і трошкі, і крыху з націскам на апошнім складзе. І заўсёды будьце на пагатове, руская на чеку, бо наперадзе ўсё яшчэ самае цікавае. Жадаю поспеху, далей! Як заўсёды дзякуем вам, шановны Святаслав, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад 9 на 9!
Наперадзе эпізод тлумачым. Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдкаўжывальных і не толькі. З трох варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічыце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. А ў нас пасля 2 конкурсаў нічыя. Прапаную па чарзе, пачынаю дзяўчаты, каманда Надзея, слова пухір. Што яно абазначае? Пухір – гэта непаваротлівы і нязграбны чалавек. Напоўненая пухам насыпка для сна. Балючае уздуцце скуры ад апёку. Ганачка, якое рашэнне прынялі? Хто адкажа? У нас адкажа Вольга. Калі ласка, Оля. Мы лічым, што пухір – гэта напоўненая пухам насыпка для сна. Дзяўчаткі, вельмі падобна было, але шкада, гэта не насыпка, напоўненая пер'ем. Ёсць варыянт у каманды «Энергія». Каманда «Энергія» лічыць, што пухір – гэта балючае уздуцце скуры ад апёку. Хлопцы ведаюць, так бывае, пасля таго, як дакранесся да нечага вельмі гарачага. Малайцы, вам жа і наступнае слова. Слова «здань». Здань – гэта доўг. Прывід. Прыбудова. Ігар, хто адказваць будзе? У нас адкажа Антон. Мы лічым, што здань – гэта доўг. Так, вось тут, пэўна, дань, вы падумалі, так? Дань, доўг, так. Якое рашэнне прыняла каманда Надзея, мы зараз даведаемся. Хто адказваць будзе, Ганачка? Адказваць буду я. Мы лічым, што гэта прывід. І гэта правільны адказ. Малайцы! Дзяўчаты, вам жа і наступнае слова. Гэта дзеяслоў. Што рабіць? Псаваць. Псаваць? Гэта наносіць шкоду чаму-небудзь. Цвяліць сабаку. Перасоўваць з месца на месца. Ганачка, хто на гэты раз прапануе свой варыянт? У нас адказваць будзе Рената. Рената, слухаем вас. Наша каманда лічыць, што псаваць гэта наносіць шкоду чаму-небудзь. Малайчына! Усё казалася вельмі проста. Паглядзім, ці справяцца гэтак жа ўдала хлопцы са сваім заданнем. Дзеяслоў «расчуліць». Расчуліць – гэта развязаць, паслабіць шнуроўку. Прымусіць каго-небудзь прачнуцца. Выклікаць пачуццё жалю. Ігар, шкада, але 5 секунд сышлі. Хто адкажа? Адкажа ў нас Сергей. Сергей, вас слухаем. Расчуліць – гэта выклікаць пачуццё жалю. Беспамылкова. Малайцы! Дзяўчаткі, вам на зоўнік корак. Корак – гэта затычка для бутэлек. Валасы на шыі жывёл. Покрыўка кнігі – сшытка. Ганначка, трэба прымаць рашэнне. Хто адкажа? Адказваць буду я. Калі ласка. Мы лічым, што корак – гэта валасы на шыі жывёл. Шкада, не. Ці такі ж варыянт быў і ў хлопцаў, зараз даведаемся. Мы лічым, што корак – гэта покрыўка кнігі або сшытка. Часам расіяне кажуць корачкі, а між іншым корак – гэта, прачытайце, Ганна. Корак – гэта затычка для бутэлек. Цяпер вы гэта ведаеце, малайцы. І апошняе слова, яно для каманды «Энергія» – швагер. Швагер – гэта паляўнічы прафесіянал. Прылада для мыцця падлогі. Брат жонкі або муж сястры. Хлопцы,
хлопцы подрыхтаваліся вельмі хутка. Зараз даведаемся, які варыянт яны выбралі. Ігар, слухаю. Адкажа на гэта пытанне Сергей. Швагер – гэта брат жонкі, бо муж сястры. Выключна малайчына! Ёсць такі швагер і ёсць такая швагерка. Ведаеце, адчуваюцца вашы веды малайчына. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Надзея» 14 ачкоў, а каманда «Энергія» выйшла ў лідары. У яе 17 балаў. Мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдні раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Гэта каманда «Надзея». Ганначка, 6 канвертаў з'явілася на экране. З дзяўчатамі падумайце, які вы возьмеце. 5-ы канверт. 5-ы канверт, калі ласка, адкрыйце. Не па днях, а па гадзінах. Знаёмы выраз? Запомніце яго, калі ласка. Шаноўны Ігар, толькі 5 канвертаў для вас. Гэта таксама немала. Выбірайце любы, акрамя 5-га. Мы возьмем 3-й канверт. 3-й, што ў ім, зараз даведаемся. Саваць кроў. Знаёмы выраз? Да. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. На выкананне гэтага задання у вас будзе 30 секунд. За гэты час вам трэба падрыхтаваць 3 адказы. Першы – адказ на пытанне, што абазначае ваш выраз. Другое – гэта сказ, які вы складзяце з вашым выразам. А трэці адказ – гэта синонім з беларускай або адпаведнік з рускай мовы, які абазначае тое ж самае, што і ваш выраз. Каманды падрыхтаваліся, усміхаецца Оля, ёй і пачынаць. Оля, які выраз быў у каманды «Надзея»? У нас быў выраз не па днях, а па гадзінах. Ён абазначае зусім хутка расці. Нават вельмі хутка расці, развівацца, малайчына. У сваю скарбонку вы паклалі ўжо 3 балы. Які ж сказ склала каманда «Надзея»? Рената, калі ласка. Дзіцё расце не па днях, а па гадзінах. Сапраўды так, добры сказ, залічылі, яшчэ 3 балы ў вашу скарбонку ўпала. Ну а цяпер Ганначка. Мы знайшлі адзін рускі адпаведнік, гэта «расці як на дражжах». Расці как на дражжах, так, калі гэта рускі. Малайчынка, гэта правільны адказ. Беларусы яшчэ скажуць, растуць як грыбы. Ну, а расіяне как на дражжах. Малайцы, дзяўчаты, максімальную колькасць у гэтым конкурсе вы зарабілі 9 балаў. Хлопцы, аплодысменты. Выключна. Ну, а цяпер паглядзім, як справіліся хлопцы з каманды «Энергія» з гэтым заданнем. Антон, пачынайце. Наш выраз быў псаваць кроў. Гэта значыць раздражаць каго-небудзь. Раздражняць каго-небудзь, рабіць непрыемнасці. Дзякуй, гэта правільны адказ. Плюс 3 балы. Працягвайце. У нас атрымаўся такі сказ. Годзе мне псаваць кроў. Вось так. Добры сказ. Залічылі яшчэ 3 балы. Малайчына. І Сергей, урэшце, синонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай? Рускі адпаведнік – гэта порціць нервы. Малайчынка, беларусы скажуць выводзіць з сябе або дражніць гусей, а расіяне іграць на нервах или порціць нервы выключна. Хлопцы, і вам таксама ўдалося зарабіць 9 балаў у гэтым конкурсе. Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта.
Паважаныя гульцы, дасталі вы сёння цікавыя выразы і годна з імі справіліся. Правільна растлумачылі значэнне, прыдумалі цікавыя сказы. Да выразу «не па днях, а па гадзінах» успомніўся зачын казкі ад Алеся Якімовіча. І на славу рос хлапчына, не па днях, а па гадзінах. Гэта значыць вельмі хутка. І да выразу «псаваць кроў» ёсць у мяне вершава, напрыклад, толькі ўжо ад Сергея Граховскага. Штодня штурмуе медыцыну, да слёз даводзіць дактароў і без усякае прычыны псуе сабе і людзям кроў. Ну што тут скажаш? Ёсць такія людзі, што робяць непрыемнасці і сабе, і іншым. Але што і не пра нас. Зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. На рахунку каманд 26 і 23 балы. І мы пераходзім да наступнага апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая – працягнуць фразу і зарабіць лідарскія трыбалы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што на гэты момант набрала меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Надзея». Дзяўчаты, для вас музычнае заданне. Сарамлівая дзяўчынка, не плач і не ўздыхай. Сарамлівая, як ты. Амаль што так, залічана. Такая, як і ты. Малайчына, апладысменты. Падтрымайце, дзяўчат. Музыка Алега Елісеенкава, словы Алеся Бадака. Гучала песня «Сарамлівая дзяўчынка», выканала яе Інна Афанасьева. Ну а цяпер заданне хлопцам. Увага на экран. Каханая дзяўчына, нібы такашка, у сэрцы юнацкім пяшчота і ласка. Каханая дзяўчына, быццам праменьчык, усё асвятляе. Усё асвятляе вачэй твоіх праменьчык. І шкада, што толькі не спяваюць. А так усё добра, малайцы, тры балы вашы. Музыка і словы Віталя Карпанова выконвала група «Дразды» гэту цудоўную песню. Яна называецца «Каханая дзяўчына». Паэтычнае заданне спачатку для дзяўчат. Цямнее край зубчаты бора, і чэ забыўшыся рука заміж персідскага ўзора. Дзяўчаткі падрыхтаваліся. Хто будзе адказваць? У нас адказваць будзе Рената. Рената, слухаем. Цямнее край зубчаты бора, і чэ забыўшыся рука, заміж персідскага ўзора, цветок радзімы, васілька. Малайчынкі, дзяўчаты, выключна вашы тры балы. Яшчэ тры балы вы зможаце зарабіць, калі назавяце аўтара. Ці ведаеце вы, Ганачка, хто напісаў гэты верш? Мы лічым, што аўтар гэтага верша Максім Богданович. Гэта правільны адказ. Ваша праўда, малайцы. Ну а цяпер паглядзім, як з паэтычным заданнем справяцца хлопцы. Які прастор? Прасторы іней. Я сам не ведаю, чаму люблю аснежныя раўніны. Ігар, хто адкажа? Хто такую адказнасць на сябе возьме? Адказваць буду я. Калі ласка. Які прастор? Прасторы іней. Я сам не ведаю, чаму люблю аснежныя раўніны і беларускую зіму. І гэта правільны адказ. Малайчына! Ну, хлопцы, няпростае заданне, трэба назваць аўтара. Трэба адказваць. 5 секунд прайшлі. Ігар, хто дасць апошні адказ у гэтай гульні? Апошні адказ дасць у нас Антон. Гэта Паўлюк Трус. Айда, знаўцы, айда, малайчыны! Судоўна, сапраўды. Верш «Зіма», Паўлюк Трус.
Телегульня завершается. Сегодня первой стала команда «Энергия». У них 35 баллов. Усяго на 3 балла менее у чудовной команды «Надея». Девчата, віншуємо вас! Хай у вас, поважаные удельники, частей возникает жадание думать и говорить по-белоруску. Но каб те хвилины, что мы провели в студии разом, запомнились вам надолго, у подарунок книги белорусских авторов на родной мове. На этом наш оповед про важное и милое сердцу белорусов слова и выразы не скончаны. Протягнем его у наступных выпусках передачи для тех, кто цікавится нашим родным. С вами была Алена Троценко. Чакайте встречи и частей размовляйте по-белоруску сами и разом с нами.